Найсвяцейшая Хостыя, Дзядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя. Успамажы нам, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, о валадарства Тваё прымі. Амен. Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пане Езу Хрысце, паглядзі літасціва на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Дай нам ласку моцнай веры ў цудадзейную прысутнасць Тваю на гэтым алтары, каб мы зразумелі, што Ты наш найлепшы прыяцель і Айцец. Учыні, каб гэтыя хвіліны адарацыі узмацнілі нас у добрых імкненнях і абяцаннях. Просім, выслухай малітвы нашы. Літасцівы Збаўца наш, вось мы стаім сёння перад Табою, нашым уладаром і найлепшым прыяцелем. Прыходзім аддаць Табе найглыбейшую пашану і падзякаваць за ўсе бясцэнныя дабрадзейнасці Твае. Ахвяруем Табе гэтыя хвіліны малітвы каля трона Твайго. За Айца Святога, біскупаў нашага і ўвесь Касцёл святы, за Айчыну нашу, за нас саміх, за бацькоў і за родных нашых, а таксама ў інтэнцыі, у якой кожны з нас сёння асабліва жадае маліцца. Пане Езу, бясконцая любоў Твая да нас прымусіла Цябе застацца з намі ў найсвяцейшым сакраменце. Ты знаходзішся тут, той самы, які хадзіў па свеце, навучаў, лячыў і так моцна палюбіў чалавека. Верым усёй душою, што Ты, о Езу, знаходзішся на гэтым алтары жывы, хоць укрыты як Бог і як чалавек. Верым, з любоўю глядзіш Ты ў гэтую хвіліну на нас, хоць мы не бачым Цябе і не чуем голасу Твайго. Верым, што надыходзячыся тут дзеля таго, каб мы маглі часта прыходзіць да Цябе як да найлепшага прыяцеля Айца. Верым, што ў гэтым найсвяцейшым сакраменце прагне быць частым узмацненнем душ нашых. Сённяшнюю нашай малітвы мы складаем у інтэнцыі. Сённяшні суботні дзень усе нашыя малітвы мы складаем у інтэнцыі членаў Жывога Ружанца, Легіёна Марыі, руху Маргарытка, апостальскай дапамогі душам чысцовым, валанцёраў Карытас і малітва за парафію, за нашу парафію. Будем молиться. О милосердии. Каронка да Божай міласэрнасці. Отче наш, который Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся ад Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць Найсвяцейшага, Наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць Наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, дарую Табе Цела і Кроў, Боскасць Наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, дарую Табе боскасць наймілейшага Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, І будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, дарую Табе Цела і Кроў боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці да нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Пытанне да Божай міласэрнасці. Элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Творцы, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь свет, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас смяротным жыццём, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту пакаяння, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшных, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпящих, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцам, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім заўсёды і ўсюды, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкай, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная збаўленых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона святых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў, давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адчапенні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці грахі нашы, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая над усім правым. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Божа, міласэрнасць Твая бязмежна, а скарбы літасці бясконцы. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць. Вітай, Марыя, Хрыстова Маці, дазволь нам, грэшным, Табе чэсць даці. Прымі Ты нашы просьбы нізкія, за нас маліся. Вітай, Марыя, прымі Ты, Маці, просьбы нізкія, за нас маліся. Вітай, Марыя, Прачыстая Дзева, без грэху плямы, усцеражы нас хвароб, заганаў, найпрыгажэйша райская лілея, будзь нам узорам. Вітай, Марыя, найпрыгажэйша райская лілея, будзь нам узорам. Вітай, Марыя, ты, што карміла свету збаўленне, і нам, як Маці, дай пажыўлення ад голаду нас няхай укрые Твая апека. Вітай, Марыя, ад голаду нас няхай укрые Твая апека. Вітай, Марыя, горкі жаль мела над смерцю Сына, праз Твае слёзы, Маці адзіна, хай нам хвіліны смерці цяжкія спакойны будуць. Вітай, Марыя, хай нам хвіліны смерці цяжкія спакойны будуць. Вітай, Марыя, о Пані наша, ніж херувімаў, пачуй маленне неба, княгіня, што ідзе праз стопы Твае святыя, Твае святыя, за нас маліся. Вітай, Марыя. Нехай з намі будзе Пан. Алілуя. Нех обронон буде нам. Алілуя. Его слово вечне трва. Алілуя. Вечна правда в собі ма. Алілуя. Де ми з глебі слова тресь. Алілуя. Дует повесть радость есть. Алілуя. Де мені на цозень жить. Алілуя. І в приязні з Богом быть. Алілуя. Труд ложися, Пане наш. Алілуя. Ти нам вічне життя даш. Алілуя. Крова с рук завілих друг. Алілуя. Тройцы святой един Дух. Алілуя. Хвалебная Айца і Сына і Духа. Веру ў Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся ад Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Сышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца ўсемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу, Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хвалебная таямніца першая. Уваскрасенне Хрыста. Уваскрасенне Езуса ў Велікодную раніцу – гэта вялікі знак перамогі нашага Збавіцеля над грахом і смерцю, і такім чынам вызвалення ўсяго чалавецтва з няволі сатаны. Для нас уваскрасенне Хрыста азначае духоўнае адраджэнне ў водах хросту і вяртанне да новага жыцця ў справядлівасці і праўдзе. Гэта таксама знак годнасці нашага цела, якое ў поўнай славе будзе ўдзельнічаць у нашай радасці на небе. Прымем дар уваскрасення, які дае нам Бог. Будзем жа часта карыстацца ласкаю паяднання, доступ да якой адкрываецца нам у сакраменце пакаяння, і ласкаю паяднання з пераможным Езусам у святой імшы. Як мага часцей прыступаем да святой камуніі, бо яна для нас гарантыя нашага уласнага васкрасення. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за грахі людзей, што ігнаруюць святыя сакраменты, не выкарыстоўваюць ласкі, здабытыя Хрыстом для чалавецтва праз яго ўваскрасенне. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» даць просьбу: «Захавай і памнож у нас веру, Тваё беззаганнае зачацце». Ойча наш, каторы ёсць у небе, Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная. благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з Табой, благаслаўлёная між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная жанчына, благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з Табой, благаслаўлёная жанчына, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з Табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная ты жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Хвала. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Хвала Айцу, Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае Дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае Дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае Дзявоцтва. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае Дзявоцтва. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі Валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. І Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. І так. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Слава Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца хвалебная чацвёртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Усё жыццё Марыі праходзіла ў цесным паяднанні з Хрыстом. Праз унебаўзяцце Маці Божая асабліва стала падобнай да свайго Сына. Гэта вялікая праўда веры указвае нам усім канчатковую мэту імкненняў чалавека. Яна ўмацоўвае нас у веры, у наша ўваскрашэнне і перамяненне ў іншым свеце. Станьма пры унебаўзятай Марыі, каб радавацца хвалою нашай Маці. Праслаўляйма Бога за ўсе вялікія справы, якія Ён учыніў для яе, і просім у Маці Божай ласкі праведнага жыцця, каб мы маглі сустрэцца з ёю ў Божым валадарстве. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае Сэрца Марыі за грахі людзей, якія не прымаюць дагмату пра ўнебаўзяцце Марыі. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас. Шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца хвалеб, каранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Святое Пісанне, што кожны слуга Божы атрымае нябесную карону, карону жыцця і хвалы. Марыя, Маці Хрыста і Маці наша, па волі Бога каралева неба і зямлі. Асаблівую каштоўнасць мае яе ўшанаванне, наследаванне яе дабрадзейнасці і прысвячэнне сябе яе беззаганнаму сэрцу. Чынім жа Марыю каралеваю нашых, паннаю нашых сэрцаў, каб мы сталі яе шанавальнікамі і адданымі сэрцу. Гэтай таямніцы перапрашаем беззаганнае сэрца Марыі за грахі, якія каралеўскай Найсвяцейшай і не аддаюць ёй належнай пашаны. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, Валадарства Тваё, воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная жанчынах, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з табой, благаслаўлёная і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная жанчынах, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная жанчынах, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, Пан з табой, благаслаўлёная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Марыя, Пан з табой, благаслаўлёная жанчынах, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з табой, благаслаўлёная жанчынах, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Марыя, поўная ласкі, з табой, благаслаўлёная і благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная з табой, благаслаўлёная жанчынах, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Хвала Айцу, Сыну, Духу. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, Даруй нам, Пане. Выслухай нас, Пане. Змілуйся над намі. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Амэн. Амэн. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Анна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, Суцяшай, заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Амэн. Єдине там воює. Амэн. Благаслаўлён. Ойча, абы мне, Духу Святым и нех стогнешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, Духу Святым, вселяй з моцом в нас, Духу Святым, вселяй скутку час, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, Духу Святым, и Твой Святый Дух, и нех завше юж гости в души моей, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, Духу Святым, дай радости час, Духу Святым, дай милости час, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, Духу Святым, вселяй з моцом в нас, Духу Святым, вселяй смутку час, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым, и нех спаднешь, благословен бы, Ойча, абы мне, Духу Святым. Пане, przebacz nam, Ojcze, zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy błądzimy, Ojcze, zapomnij nam. Panie, przebacz nam, Ojcze, zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy błądzimy, Ojcze, zapomnij nam. Panie, przyjmij nas, Ojcze, przygarnij nas i w swej ojcowskiej miłości u naszej schylszej słabości, Ojcze, przygarnij nas i w swej ojcowskiej miłości u naszej schylszej słabości, Ojcze, przygarnij nas. Тебе можно, без тела честь Марии, честь и хвала, а мы, Матко, дети Твои, черпать сердца Твого здоров'я, щастя Богу і сили, лишь бы мы те не вельбили. Те две очи, шедше здола, пнем до тебе, Матко вола, душа моя розбомблена, Дева, будь нам поздравлена, Тысь без мазды есть почента, о Мария, свята, свята, kiedy rano wstaję zorze u stóp Twoich pokorne złożę, Dążę uczci Твоє квяти, труди праце, троски Твоє, весь радості куле моя, без вокеке, дети Твоє, денной мысли, кривди боля, дала przyszło życie całe, kiedy rane dają zorze, Matko blagam Cię w pokorze, nie opuszczaj mnie z opieki, ja Twe dzieci na wiek wieki, niech za Twym idą przykładom, dążę w niebie, tnu Twym śladem. Твоя чистость і простота, нехай в каждый чин вплята, Твоє тихость і покоже, нехай душе звон убере, серце Твоє вельбенс на землі, нех сень схвален ze świętymi, gdy się ziemskie kończy drogę, o Maryja, Matka Boga. Ти ратовальной зовкой Мати Христа стоять, Мария, милосердная. Міласэрная любоў. Марыя, ты вядзі нас за сабой, ты вядзі нас за сабой. Марыя, міласэрная любоў. Марыя, ты вядзі нас за сабой, ты вядзі нас за сабой. Дапамажы нам, Дзева Маці, сцежкамі Божымі хадзіць, бліжніх ні ў чым не асуджаць, ты справы годныя чыніць. Марыя, міласэрная любоў. Марыя, ты вядзі нас за сабой, ты вядзі нас за сабой. Нашы ружанцы, Панне мілай, будзем штоднё ахвяраваць. Будзем супроць нячыстай сілы з Марыяй разам ваяваць. Марыя, міласэрная любоў. Марыя, ты вядзі нас за сабой, ты вядзі нас за сабой. Марыя, міласэрная любоў. Марыя, ты вядзі нас за сабой, ты вядзі нас за сабой. Нашы планы і надзеі былі марнымі не раз, толькі Божа міласэрнасць прывядзе да мэты нас. Езу, Табе веру, малку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць бы свят такі. Ты Твая ўласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Веру ў Божу міласэрнасць дае ўпэўненасць нам, што за намі ў часе смерці нашай прыйдзе Езус сам. Езу, Табе веру, з малку дзён маіх, Езу, Табе веру, хоць свят такі. Я Твая ўласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Цяжкіх жыцця і хвілінах не ўпадай у. роспачы, вера Божу міласэрнасць цябе выведзе з журбы. Езу, табе веру змалку дзён маіх, Езу, табе веру, Отця из таких, я твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Прагну, Езу, быць з табою, усё жыццё табе аддаць. Прагну Божу міласэрнасць тым, хто ў смутку, абвяшчаць. Езу, табе веру з малкіх дзён маіх, Езу, табе веру, Господь из таких, я твая уласнасць, збаў мяне, прашу, і ў апецы чулай май маю душу. Ён шоў усяходны дзень па пылу камянёў. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў. Смяяўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, Божа, дарогаю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба, так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грош удавы і грэшніцы слязу. Ён усім дарыў любоў і прабачэнне. Явіў нам твар Айца, шлях неба паказаў, і на Іордане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, Божа, дарогаю кроч мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба, так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзеш за ім услед па пылу камяню. Ён вучыць усіх любіць, усім прабачыць і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, Божа дарога, ёю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба, так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Нясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты, настаўнік. Божа дарога, ёю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба, так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Нясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Тваё выканаць слова у змаганні з грахом моцным быць, прысвяці Табе думкі і справы кожны дзень па Евангеллю жыць. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам пасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам пасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Быў я вельмі самотным і бедным, і ў жыцці безнадзейна блукаў. Твая кроў грэх душы маёй змыла, чалавекам адноўленым стаў. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам спасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам пасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Калі хочаш мець вечнае шчасце, радасць поўную з рук Пана ўзяць, трэба цалкам аддаць сябе Богу, паслухмяным Яго волі стаць. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам спасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Ойча наш, які ёсць у небе, на зямлі і паўсюдна Твой дух, хлеб штодзённы Ты нам пасылаеш, міласэрна даруеш нам доўг. Божа, Айцец прабачэння і любові, якую Ты найпэўней аб'явіў у сваім Сыне Езусе Хрысце, нашым Збаўцы. Ты няспынна адорваеш нас ласкай, міласэрнасці праз Духа Святога Суцяшыцеля. Божа, мы хочам спазнаць праз Духа Святога Тваю любоў, сузіраючы аблічча Збаўцы. Дух Святы, адчыні наша сэрца для ласкі, якую па сваёй шчодрасці Бог жадае удзяліць нам падчас святога часу наведвання. Мы жадаем, каб наша парафія была эўхарыстычнай супольнасцю збаўлення і адначасова чалавечай супольнасцю, адказнай і салідарнай. Няхай ласка міласэрнага Езуса умацоўвае вернікаў, адкрывае добрую навіну тым, хто знаходзіцца ў пошуку, і абуджае прагу Бога у сэрцах тых, хто страціў веру. Просім Цябе, Дух Святы, аб духоўных плёнах для сем'яў, аб любові, вернасці, згодзе, уменні прабачаць і аб узаемным зразуменні. Няхай сужанцы заўсёды будуць гатовыя прымаць і перадаваць жыццё, самы цудоўны дар міласэрнага Бога. Няхай кожная сям'я будзе для дзяцей і моладзі месцам распазнавання жыццёвага паклікання да сужанства, святарства і розных форм кансакраванага жыцця. Дух Святы, Ты з'яўляешся моцай свайго народа. Праз Божую міласэрнасць дай сілу тым, хто трапіў у пастку п'янства, наркаманіі і іншых згубных звычак. Няхай зразумеюць зло, якое іх знішчае і прычыняе боль блізкім. Учыні, каб яны прынялі ласку Божага прабачэння і ахвяраваную ім чалавечую дапамогу. Жадаем, каб дарам міласэрнасці напоўніў сэрца кожнага чалавека, які змагаецца з рознымі жыццёвымі цяжкасцямі. Няхай хворыя, церпячыя і людзі у старэйшым узросце ў абліччы міласэрнага Езуса спазнаюць умацаванне і незлічоныя ласкі, што выплываюць з крыжа Збаўцы. Няхай абраз міласэрнага Езуса заахвочвае нас да вернай малітвы. Няхай кожнаму з нас, нашай парафіі, дыяцэзіі, бацькаўшчыны і свету ён нагадвае аб тым, што Бог гэта з любоў. Езу Хрыста, міласэрны Пане, на Цябе спадзяёмся, Табе давяраем і жадаем акунуцца ў ласку Тваёй міласэрнасці. Цяпер Я яшчэ раз напомню ўсім прысутным зараз, што сёння у рамках этого тыдня Перапрашэння Маці Божай Суцяшэння, малітвы да Маці Божай Суцяшэння, усю сённяшні суботні дзень у інтэнцыі членаў Жывога Ружанца, Легіёна Марыі, Руху Маргарыты, Апостальства дапамогі душам чысцоў, валанцёраў Карытас і малітва, конечно ж, за нашу парафію, за наш касцёл. Зараз будзем маліцца на ружанцы, разважаючы пра радасныя таямніцы. Радасныя таямніцы. Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся ад Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, сышоў да атлання, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. А хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу, Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная першая. Пеставанне Найсвяцейшай Панны Марыі. Бог пасылае анёла ў Назарэт, каб звеставаў Марыі аб тым, што яна абраная маці Збавіцеля. Усемагутны Бог звяртаецца праз анёла словамі, поўнымі хвалы і пашаны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Марыя поўная ласкі. Гэта значыць, што ўсё ў ёй ласка і ўсё служыць справе збаўлення свету. Марыя ва ўсім паслухае Богу, бо верыць слову, якое перадае ёй арханёл Габрыэль, і без асцярогі аддаецца волі Божай. Яна гаворыць сваё пакорна. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры і паслухмянасці многіх людзей, якія не хочуць слухаць Бога і яму служыць. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» будзем чытаць просьбу: «Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Дякуючи святому Долоні була уділена ласка. В этой таємниці Марія являється ласка. Так само святых та людей. В этой ласке мы обязаны принять Марию, нашу. Мы долучаем, даем, а прославляем. Пакою услаўляем міласэрна, як Богу. В этой таямніцы будзем заганны за тое, як шмат Езуса. Хай захавай Ойча, Будь и нам и не Я пойду, хай знайдеш. Але вам благословлен ты, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай І памнож у нас веру у Тваё беззаганнае дзяло. Дай благословен Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Дай Панства, благословен ты, благословен Господь. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай Хай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Дай благословен ты, благословен Святая Мария, Мать Божия, молися за нас, грешных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай Хай і памнож у нас веру у сваё непарочнае дзявоцтва. Благословен Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Мария, благословен ты меж женщинами, благословен Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Дай нам с тобой, благословен Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, благословенная Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарочнае дзявоцтва. Вітай, Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітанне, поўная ласкі. Благаслаўлёна Ты між жанчынамі, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваё непарушнае дзявоцтва. Святому Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Таямніца радасная чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Усё жыццё Езуса становіцца ахвяраю перапрашэння, якая цалкам праяўляецца ўжо ў часе ахвяравання ў святыні. Марыя, як памочніца Адкупіцеля, складае ў еднасці з Хрыстом сваю ўласную ахвяру, якая будзе здзейснена да канца пад крыжам на Галгоце. Душу яе праніжа меч болю. Наша задача далучыцца да Хрыста ў яго ахвяраванні. Учынім гэта, беручы за прыклад найсвяцейшую маці і ўслухоўваючыся ў яе голас, які далятае да нас з Фацімы. дзе яна заклікала да складання ахвяры ў інтэнцыі навяртання грэшнікаў. У гэтай таямніцы перапрашаем беззаганнае сэрца Марыі за недахоп у сучасным свеце духу адрачэння і ахвяр. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў. Няхай будзе праслаўлёны. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца радасная пятая. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. 12-гадовы Езус сярод вучоных у святыні звяртае нашу увагу на будучую настаўніцкую дзейнасць нашага настаўніка. Езус з Марыяй і Юзафам вяртаецца ў Назарэт. Назарэт – гэта урок маўчання і засяроджанасці, урок сямейнага жыцця ў непарыўнай супольнасці любові, а таксама прыклад працы, якая падпарадкавана Божаму плану. Пастараемся кожны дзень жыць у духу Назарэта. Па мажлівасці не толькі ў святы, але і ў дні звычайныя. Пастараемся прымаць удзел у святой імшы, маліцца на ружанцы ў сям'і і добрымі інтэнцыямі асвячаць штодзённую працу. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за непаслухмянасць яе сына і пагарджанне яго вучэння многім. Перапрашаем за тое, што сучасны свет апанавала секулярызацыя і штодзённы няма месца для Бога. Пасля кожнай малітвы Святой Марыі чытаецца просьба: «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, з Табой. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між і благаслаўлёны. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці надзеі, Маліся за нас. Маці прачыстая, Маліся за нас. Маці беззаганная, Маліся за нас. Маці непарушная, Маліся за нас. Маці нявінная, Маліся за нас. Маці наймілейшая, Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна хвалы годная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Старыца мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Палёгка мігрантаў, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. Каралева ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Каралева свету, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі, Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Літанія да Маці Божай Суцяшэння. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча міласэрны, змілуйся над намі. Сыне, Даўца спакою, Змілуйся над намі. Духу Суцяшыцель, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маці надзеі нашай, Суцеш нас. Святая Марыя, Маці шляху нашага, Суцеш нас. Святая Марыя, Маці святла Божага, Суцеш нас. Поўня Ізраэля, Суцеш нас. Прадвесці часу нашага, Суцеш нас. Зорка новага свету, Суцеш нас. Маці Божая, Суцеш нас. Маці Месіі Збавіцеля, Суцеш нас. Маці збаўленых, Суцеш нас. Маці ўсіх народаў, суцеш нас, Панна маўклівая, Суцеш нас. Панна, якая слухае, Суцеш нас. Панна, якая пакланяецца Богу, Суцеш нас. Слуга Пана, Суцеш нас. Слуга Слова, Суцеш нас. Слуга адкуплення, Суцеш нас. Слуга выбраных, Суцеш нас. Учаніца Хрыста, Суцеш нас. Сведка Евангелля, суцеш нас, Сястра для людзей, Суцеш нас. Пачатак Касцёла, суцеш нас, Маці Касцёла, суцеш нас, Образ Касцёла, суцеш нас, Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі, Суцеш нас. Марыя, веліч жанчын, Суцеш нас. Жанчына, верная ў чаканні, Суцеш нас. Жанчына, верная ў давераным табе заданні, Суцеш нас. Жанчына, верная ў паломніцтве, Суцеш нас. Жанчына, верная пад крыжам, Суцеш нас. Першая ў таямніцы ўваскрасення, Суцеш нас. Перліна спаслання Духа Святога, Суцеш нас. Зорка евангелізацыі, Суцеш нас. Ты, якая яснееш прысутным, Суцеш нас. у малітве нястомнай, Суцеш нас. на просьбы нашыя адкрытая, Суцеш нас. Ты, якая дапамагаеш нам прысутным, Суцеш нас. Надзея убогіх, Суцеш нас. Давер пакорных, Суцеш нас. Падтрымка пагарджаных, Суцеш нас. Уцяшэнне прыгнечаных, Суцеш нас. Абарона нявінных, Суцеш нас. Адвага пераследаваных, Суцеш нас. Уцяшэнне выгнаннікаў, Суцеш нас. Ты, якая заклікаеш да свабоды, Суцеш нас. Ты, якая яднаеш усіх нас, Суцеш нас. Ты, якая абвяшчаеш спакой народам, Суцеш нас. Мацярынскі знак аблічча Божага, Суцеш нас. Знак блізкасці Айца, Суцеш нас. Знак міласэрнасці Сына, Суцеш нас. Знак дзеяння Духа Святога, Суцеш нас. Хрысце, уладар гісторыі, Змілуйся над намі. Хрысце, Збавіцель чалавека, Змілуйся над намі. Хрысце, надзея стварэння, Змілуйся над намі. Ты наш прытулак у Пане, Дапамога ў няволі і смутку. Молімся, Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці, Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абразе мы ўшаноўваем як маці Спасення. Дазволь, просім, каб мы, шчыра просячы ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш векі. Амен. Таямніцу сакрамента усхваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Амэн. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана. Поўнае хвалы яе ў неба ўзяцці. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, Найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, Найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, Найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Нашы дзённыя ўсе справы прымі, міла Божа правы, пакіруй нас на збаўленне, ды на Тваё выслаўленне. А калі паснем уночы, май над намі Твае вочы, сцеражы ад злой прыгоды, барані ад кожнай шкоды. Хай здаровы заўтра ўстанем і служыць Табе зноў станем, душой, сэрцам, як хто можа, працай на Тваю чэсць, Божа. Барані нас ад зграшэння, каб не страцілі збаўлення, але неба атрымалі, Цябе вечна праслаўлялі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Гэтымі нешпарамі разам са святой імшой пачынаем святкаваць ужо нядзельны дзень. Завяршаем наш тыдзень, прысвечаным Маці Божай Суцяшэння. Сёння молімся праз пасрэдніцтва Божай Маці ў інтэнцыі членаў розных рухаў у нашай парафіі: Жывога ружанца, Легіёна Марыі, руху «Маргарытка», апостальства дапамогі душам чысцовым, валанцёраў «Карітас». Молімся за парафію. Легіянеры дзякуюць Богу за пасрэдніцтва ягонай свяцейшай маці і просяць яе апекі для духоўнага кіраўніка ксяндза Ігара. Сядайце, калі ласка. Будзе праслаўлена імя Пана. Няхай будзе імя Пана благаслаўлёна. Ад усходу сонца да захаду няхай будзе праслаўлена імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, а над нябёсамі слава Ягоная. Хто падобны да Пана Бога нашага і жыве на вышыні, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю, які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убогага, каб пасадзіць яго з вяльможамі, з князямі свайго народу. Ён бясплодную жанчыну пасяляе ў доме, як маці, што цешыцца дзецьмі сваімі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Сонца да захаду няхай будзе праслаўлена імя Пана. І буду заклікаць імя Пана. Я верыў нават тады, калі казаў: «Я моцна прыгнечаны». Я сказаў у боязі сваёй: «Кожны чалавек ілгун». Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы для мяне? Келіх збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Выканую свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. Пане, я Твой слуга, я слуга Твой, сын слугі Тваёй. Ты разарваў мае кайданы. Выканую свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. У дварах дома Пана, сярод цябе, Ерусалім. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Келіх збаўлення ўзніму і буду заклікаць імя Пана. Езус Хрыстус прынізіў цябе. Таму Бог узвысіў яго навекі. Езус Хрыстус, будучы ў постаці Бога, не скарыстаў з таго, каб быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, няўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей і з выгляду стаўшы як чалавек. Прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя, Каб на імя Езуса схілілася кожнае калена, зваленне ў нябеснай зямлі і пад зямлёй, Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Езус Хрыстус прынізіў сябе. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям. Людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найважнейшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Ласкавы Ойча, Ты праз Сына Твайго адкупіў нас і ўчыніў сваімі ўсыноўленымі дзецьмі. З айцоўскай дабрынёй глянь, просім, на ўсіх, хто верыць у Хрыста, і адары іх сапраўднай свабодай і вечнай спадчынай. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі мудрасці Саламона. Хто з людзей можа спазнаць Божы намер, або хто можа зразумець, чаго жадае Пан? Разважанні смяротных нясмелыя і рызыкоўныя задумы нашы, бо тленнае цела прыгнятае душу, а земляны шацёр абцяжарвае поўны клопатаў розум. Мы з цяжкасцю разгадваем тое, што на зямлі, і з намаганнямі знаходзім тое, што пад рукамі. А хто ж зможа даследаваць тое, што ў нябёсах? Хто б спазнаў твой намер, калі б ты не даў мудрасці і не спаслаў Святога Духа звыш? І так выпрасталіся сцежкі зямных жыхароў, і людзі навучыліся таму, што прыемна табе. Гэта Слова Божае. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Ты вяртаеш чалавека ў пыл і кажаш: «Вяртайцеся, сыны Адама», бо 1000 гадоў перад вачыма Тваімі, як дзень учарашні, які мінуў, або як адна начная варта. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Нібы разводдзем іх змываеш, яны становяцца нібы ранішні сон, як трава, што расце, раніцай цвіце і зелянее, а ўвечары вяне і сохне. Пан. Наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Вярніся, Пане, колькі ж яшчэ? Пашкадуй слугаў сваіх. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Напоўні раніцаю нас сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй, умацуй справу рук нашых. Пан наш прытулак з пакалення ў пакаленне. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філімона. Умілаваны, я, Павел, будучы старцам, а цяпер і вязнем Езуса Хрыста, прашу цябе за майго сына Анісіма, якога нарадзіў я ў кайданах, адсылаю яго да цябе, а ты прымі яго, гэта маё сэрца. Я хацеў затрымаць яго пры сабе, каб ён замест цябе паслужыў мне ў кайданах за Евангелле, але без тваёй згоды нічога не хацеў бы рабіць, каб добрая справа твая была не з прымусу, а з добрай волі, бо, можа, ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды ўжо не як слугу, але больш, чым слугу, як брата ўмілаванага, асабліва для мяне, а тым больш для цябе, і паводле цела, і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго, як мяне. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Пакажы слузе Твайму святло свайго аблічча і навучы мяне Тваім пастановам. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, Ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да Мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем Маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за Мною, не можа быць Маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову? Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: «Гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць». Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000? Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшнія чытанні заклікаюць нас жыць паводле нашага хроснага абавязку быць сапраўднымі вучнямі Хрыста у поўнай адданасці Божай волі, ставячы Бога на першае месца ў сваім жыцці. Першае чытанне, узятае з кнігі мудрасці, вучыць нас прасіць у Духа Святога дароў распазнання і сілы, каб мы маглі зразумець, якая Божая воля адносна нас, і гэтую волю выконваць. Псальм вучыць сапраўдных вучняў весці святое жыццё, пастаянна ўсведамляючы, што нашае жыццё кароткае, а будучыня нявызначаная. Другое чытанне, узятае з паслання святога Паўла да Філімона, вучыць нас, што аддаленасць і самаадрачэнне неабходныя для таго, каб быць вучнем Езуса. Як адказны апостал і руплівы вучань Хрыста, Павел павінен быў адмовіцца ад служэння свайму новаму памочніку Анісіму і вярнуць яго гаспадару. Як новы вучань Анісім запрошаны пакінуць Паўла, сутыкнуцца са сваім гаспадаром як збеглы раб і прыняць наступствы. Сённяшняе Евангелле нагадвае нам падлічыць кошт таго, каб быць вучнем і паслядоўнікам Хрыста, таму што кошт высокі. Сапраўднае хрысціянскае вучнёўства патрабуе ад чалавека адмаўлення ад зямных рэчаў, а часамі нават ад некаторых адносін. У сённяшнім Евангелі Езус прапануе чатыры умовы для таго, каб быць сапраўдным вучнем Яго. Адмовіцца ад празмернай прывязанасці да сям'і, родных, аддаючы прыярытэт Богу і Яго запаведзям. Калі Езус кажа, што трэба ўзненавідзець родных, на той мове, на якой гэта было сказана і ў тыя часы, гэта азначала любіць менш, іх трэба любіць менш, чым Бога, што не значыць, што іх зусім не трэба любіць. Неабходна парваць празмерную прывязанасць да рэчаў, ведучы лад жыцця, ахвотна дзелячыся тым, што мы маем, з іншымі. Быць гатовым несці крыж, прымаць цярпенні і ісці такім чынам за Езусам. Ахвярна дзяліцца Божымі дарамі з іншымі людзьмі, прымаць боль і складанасці, якія звязаны з кантролем нашых кепскіх схільнасцяў і звычак. Прымаць як Божы дар, дадзены нам, болі прыніжэння, якія мы часамі зносім, асабліва вызнаючы веру публічна і практыкуючы яе ў штодзённым жыцці. Выкарыстоўваючы дзве прыпавесці пра будаўніка вежы і караля, які абараняе краіну, Езус кажа, што мы павінны добра і уважліва падумаць пра хрысціянскае вучнёўства, перш чым прысвяціць сябе Езусу ў гэтай поўнай і пажыццёвай адданасці цела і душы таму, хто любіць нас. Нам неабходна прыняць выклік быць вучнем Езуса з гераічнай адданасцю. Калі Езус ёсць Панам, ідзі за ім. Мы робім гэта штодзённа, падзараджаючы свае духоўныя батарэйкі праз малітву, размаўляючы з Богам і разважаючы над Святым Пісаннем, удзельнічаючы ў Божым жыцці праз часты і актыўны удзел у святой імшы, удзячна выкарыстоўваючы дар сакраменту пакаяння і паяднання, калі мы зграшылі ад Бога і адвярнуліся ад Яго. Практыкуючы дух адданасці і адмову ад кепскіх звычак, шчодра ахвяруючы свой талент, рэсурсы. Час на справу Пана ў паўсюдным касцёле, асабліва ў нашай парафіі. Любячы ўсіх Божых дзяцей, асабліва менш шчаслівых, праз ціплыя, бескарыслівыя ўчынкі дабрыні, міласэрнасці, прабачэння і служэння. Праяўляючы сапраўдную адданасць абавязкам, ускладзеным на нас, нашым пакліканнем у жыцці і нашай прафесіі, напрыклад, вернасцю мужу і жонцы ў шлюбе, цвёрдым падтрымліваннем справядлівасці ў нашым жыцці і нашай прафесіі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. І дзеля нашага збаўлення зышоў з неба. Укрыжаваны таксама за нас. Паводле Пісання. Праз сакрамент хросту мы сталіся Божымі дзецьмі, таму з даверам прадставім Богу Айцу нашыя просьбы. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Цябе просім. Молімся за асоб глухіх, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся, дзякуючы ад імя легіянераў за пасрэдніцтва яго Божай Маці і просім апекі для ксяндза Ігара. Цябе просім. Праз пасрэдніцтва Божай Маці молімся ў інтэнцыі членаў Жывога Ружанца, Легіёна Марыі, руху Маргарытка, апостальства дапамогі душам чысцовым, валанцёраў Карітас і за ўсю парафію. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы навучыліся прабачаць нашым бліжнім так, як Бог нам прабачае. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Нашыя дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, Тваіх. Несябімы, пыл мізэрны, марны, цемры без Цябе блукаем, шлях нам асвяці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай, просім, каб гэтую ахвяру мы належна ўшанавалі Тваю веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Дзевы Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Ісу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Як лань прагне вады з патоку, так душа мая прагне Цябе, Божа, душа мая прагне Бога, Бога жывога. Хлеб найцішэйшы, адагній сваім маўчаннем скрымяніў белы остыі, забяры маю цімру. Хлеб. усім рук. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрэмянеў белы остыі, забяры маю цемру. Калі хто прыходзіць да мяне І не зненавідзеў нават жыцця свайго, той не можа быць маім вучнем. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў, прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў нават жыцця свайго, той не можа быць маім Молімся. Усемагутны Божа, Ты нас жывіш і ўзмацняеш сваім словам і найсвяцейшым сакрамантам. Учыні, каб мы, годна прымаючы гэтыя святыя дары Твайго Сына, маглі стаць удзельнікамі Яго жыцця вечнага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, Паслухайце аб'явы, калі ласка. У панядзелак, 8 верасня, свята нараджэння Найсвяцейшай Дзевы Марыі. У пятніцу ўспамін Найсвяцейшай імя Марыі, урачыстасць тытулу катэдральнага касцёла ў Мінску. Гэта таксама дзень малітваў пра заступніцтва айца Фабіяна, якія пачынаюцца ў гэты дзень а 18 гадзіне. У суботу ўспамін святога Яна Златавуснага Хрызастома, біскупа і доктара касцёла. У наступную нядзелю свята ўзвышэння святога Крыжа. Гэта тытул капліцы ў вёсцы Сверынава. Таму ў вёсцы Сверынава. Фэст у наступную нядзелю, імша ў 10:30. На гэтым тыдні святая імша ў Стоўбцах: панядзелак і серада а 9 гадзіне раніцай, аўторак, чацвер, пятніца а 19. У суботу, як звычайна, 9 і 19. У нядзелю таксама, як звычайна, 11 і 18. У наступную нядзелю ў Ацэдзе і Жацераве ў капліцах імшы ў 9 гадзін, у Сверынава ў 10:30, як я ўжо сказаў, у Новым Свержні імша а 13 гадзіне. Заканчваем тыдзень Маці Божай Суцяшэння, дзякуем шчыра ўсім, хто прыняў актыўны удзел у набажэнствах. Працягваем запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі, так званая катэхеза. Заняткі распачнуцца ад аўторка, 9 верасня. Расклад змешчаны на дошцы аб'яў пры ўваходзе ў касцёл. Дзякуем за ахвяраванне на працы пры касцёле. На гэты тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць і сцеражэ ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Амін. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіянін, наш цудатворца, стаў і абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіянін, наш цудатворца, стаў і абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіянін, наш цудатворца, стаў і абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу Айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Уладарка і зямлі і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія, Маці, Ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, Айцоў.